Сёння прапануем вашай увазе радыёспектакль «Пінская шляхта» паводле аднайменнай п'есы Вінцэнта Дуніна-Марцынкевіча. Выканаўцы артысты Пінскага драматычнага тэатра. Год запісу 1952. Дзея адбываецца ў ваколіцы аднаго з мястэчкаў паміж балот Пінскага павету. Будынкі пінскай шляхты раздзелены садамі. На першым плане хата заможнага гаспадара Ціхона Пратасавіцкага. Яго дачка Марыся, седзячы на заваленцы, прадзе і прыпявае. Цяжка жыць і мне, дзяўчаці, з міленькім у разлуцы. Лае бацька, лае маці, што сэрцайка ў скуцы. Годзе сядзець над красніцай, я хочу быть молодицей. Годзе сядзець над красніцай, я хочу быть молодицей. Маці кажа, век малоды, ой, ты яшчэ мала, а сама ўжо ў гэты годы бацьку пакахала. Годзе сядзець над красніцай, я хочу быть молодицей. Годзе сядзець над красніцай, я хочу быть молодицей. Ой, так. Няхай ганіць бацька, няхай лае маці, а я люблю Грышку і любіць яго век буду. Ой, бедныя ж нашы галованькі. Што гэта за дур напаў на бацькоў? П'яныя завяліся, ды пабіліся з сабою за шляхецтва. А мы з Грышкам праз тое гаруем і ныем. Яго бацька падаў на майго ў суд скаргу і сягоння прыедзе ў ваколіцу найяснейшая карона на прасоку. У ім цэлае наша спасенне. Як прыедзе, дык мы з Грышкам паклонімся яму ў пояс, ды будзем прасіць ды маліць, каб ён пагадзіў нашых бацькоў, ды каб яны дазволілі нам пажаніцца. А ён такі сярдзіты, не дапускай ты, Господ. Як наставіць адзін вус угару, а другі ўніз, ды крыкне па найяснейшаму указу. То бацькі спалохаюцца, ды зладзяць нам вяселля. Ды што гэта зрабілася Грышку? Грышка паціху з-за дрэва крадзецца да Марысі. Баюся, каб не паўставалі бацькі, нельга было б пабачыцца з ім. Ой, Грышка, Грышка, ты штосьці зрабіўся цяпер вельмі лянівы. Табе, пэўна, сэрцайка так ужо не ные па мне. Як прыйдзе, дык пакажуся перад ім сярдзітаю. І хоць будзе прасіць ды маліць, каб пацалавала, дык не пацалую. Дальбог, што не пацалую. Дак я ж просить не буду, сам цябе пацалую. Ой, Грышка, нядобры, як ты спалохаў мяне. Гневаюся не жартам. Гневаешься? Няпраўда. А чаму ж ты на мяне так міленька пазіраеш? А, так, са злосці. Нягодны. Дзе ты забаўляўся? Гэта ж зараз. Прыйдуць бацькі, а мы так многа маем з табой перагаварыць. Выбачай, мілая Марыся. Чуць золак я з'ездзіў ужо да места. Кінуўся ў ногі асэсару і прасіў, каб ён узяў нас пад сваю апеку. Што яго прасіць голымі рукамі? Трэба было завесці які гасцінчык. Дак я ж завёз ему двух зайцоў, тры пары цецерукоў ды кадубчык мёду. Ён усё прыняў ласкава і сказаў, што сёння жа прыедзе на разборку справу майго бацькі з тваім. Ой, наварылі бацькі сабе кашы, будзе што есць. Ён вельмі сердзіты, Ды ну. бо адзін вус калом угару стаў. Ой, Будзе вазня. божачкі. Дай Бог, каб гэта каша нам зубоў не папрышчыла. Паклаўшы надзеі на Бога, чаго ж гараваць? Прысягні любіць і да гроба, дык будзем жа ждаць. Хоча няшчасная доля навек разлучыць. Як скажа мая воля, ім сабою жыць. Не памогуць злыя языкі, ні бацькоў снарожа, бо ён жа ж такі пан вялікі, што хочам, то зможам. Хоча няшчасная доля навек разлучыць, а Бог скажа, мая воля, ім сабою жыць. Выходзіць бацька Марысі, Ціхон Пратасавіцкі, і бачыць, як Грышка галубіцца з Марысяй. Хрен табе ў вочы. Жонка! А жонка! Хадзі, хадзі, ты паўзірайся, як дачка твая з Грышкам Чухаечкам галубіцца. То, дачка, да бойся Бога, яна ж яшчэ малая. Які чорт малая, хрен табе ў вочы. Хадзі, палюбуйся. Ды якая яшчэ малая, калі мне на Спаса скончыцца 17 год. Бачыш ты, маўчы ты, хітрая лісіца, Пакіньце, мамка. як яна скора палічыла гады. Ах ты, чортаў сыну, хрен табе ў вочы. Не годзе таго, што бацька да жывога мяне пакрыўдзіў, назваўшы не шляхціцам. Дык яшчэ й сынок, дачку нам баламуціць, а? Так я ж яе люблю і хачу з ёю жаніцца. Ось я цябе так пажаню, як твайго бацьку. Жонка, Цякай, а жонка, Чаго? дай мятлу, хрен табе ў вочы. Што хочаце, то і рабіце. А ўсё-такі Марыся будзе моя. Бывай здарова. Грышка выбягае, за ім з мятлой бяжыць бацька Марысі. У гэты час заходзіць стары валацуга, шляхціц Харытон Куторга. Грышка, выбегаючы, збівае з ног Куторгу, і метла, што была кінутая бацькам Марысі ў яго, трапіла ў Куторгу. Ай-яй, ай-яй-яй-яй. Ах ты поганец! Татарын ты не хрышчоны! Ой-ой-ой-ой-ой. Вот збіў мяне, як шведаў, Хаткевіч пад Кіргольмам. Пачакай жа, я ж табе не дарую гэтай штукі. Не цяпер, то ў чацвер. Дзень добры, пане Пратасавіцкі. Добры дзень, добры дзень. Здарова, пані Пратасавіцкая. Здраве. А, відна, відна. Дзякуй Богу. Здаровы, як рыжкі баровы. Да. А я к вам з вялікаю навіною. Не ведаеце? Не. Толькі што пан асэсар прыехаў. Шу? А такі сярдзіты, не дапускай Госпад. Як ліхі татарын. Як толькі уехаў у ваколіцу, дастаў каля бэркі, дык зараз і закрычаў: «Дзесяцкіх, соцкіх, сабраць усю шляхту да Ціхона Пратасавіцкага, ды каб Іван Цюхай Ліпскі прыйшоў з сынам туды ж». Ну, Хрен яму ў вочы. Будзе бяда, будзе. Ды гэты ж сабака Ліпскі падаў на мяне ў суд, што я яго адлупцаваў. Дык вось, і асэсара прыслалі. Ну, абдзярэ, як ліпку абдзярэ. Ай-яй-яй-яй. Вот дзіва, на тое ж ён і асэсар. Заўваж толькі, у яго і рукі даўжэйшыя, як у другіх людзей. Ты ведаеш яго прыпавесць? Чырвона-белая усё пераделая. Дзе унадзіцца юрыста, хату вымеціць да чыста, такіх дзіваў нагаворыць, многа ён кручкоў натворыць, што, пачухаўшы затылак, не рассупоніш памылак, не дасі цябе замучыць, добра стара казка вучыць. Дзярэ каза ў лесе лозу, воўк дзярэ ў лесе козу, а ваўка мужык Іван, а Івана ясны пан. Пана ўжо дзярэ юрыста, а юрыста д'яблаў 300. Пана ўжо дзярэ юрыста, а юрыста д'яблаў 300. А хрен табе ў вочы. Добра табе прастарэкваць, калі няма на шыі бяды. Ось кажы лепш, што рабіць? Пане Куторга, ты такі пісьменны чалавек. Можаш падаць разумную раду? А прыміце ж честно маіх сватоў да вашай Марысі. Бойся Бога, пане Куторга. Яна ж яшчэ маладзенькая. Гэта ж дзіця горкая. Які чорт дзіця, калі з хлопцамі цалуецца? Дак чаго ж чакаць? Гэта ж, кажуць, кепскі тавар. Мый да чашы, а потым спяшы. Заплаці каму, каб вывез з даму. Добра, добра, пане Куторга. Бярі сабе дачку і пасаг дам. Толькі зрабі ласку. Выцягні з бяды. Як чорта з балота. Але парадзь, пане Куторга. Ты ж такі чалавек бывалы і па судах цягаўся. Ну, я гатоў вам саслужыць дружбу. Толькі як ваша дачка захімярычыцца ды адцураецца ад мяне, то што тады? Вы ж ведаеце прыпавесць: даганяючы, не нацалавацца. Ратуй, ратуй, пане Куторга. Марысю ты ладам угаворыш. Чалавек ты разумны. А я Як падпусціш лёстачку, як падплывеш селезнем, так яна і расплывецца. То ведаеце, што, панове пратасавіцкія? Як прыйдзе к вам асэсар, то стаўляйце мяне ў сведкі. Я хоць і не бачыў, але буду сведчыць, што ён цябе біў. Біў, а ты толькі бараніся. Але. Не жаль для Марысі скрывіць душою. Толькі ж, пані Пратасавіцкая, прышліце сюды Марысю, каб я мог з ёю пагаварыць, ды ўгаманіць дурную, каб не цуралася разумнага чалавека. Памагайце ўжо толькі майму Ціхону. А я ўжо ладам ёй напілую вушы. Ва-ва-ва. Марыся будзе ваша. Да. Пойдзем, Тихон, прыгатуемся, каб па-гаспадарску сустрэць найяснейшую карону. А ты, пане Куторга, пачакай. Зараз прышлю Марысю. Ну, хвала Богу, бацькоў удалося атуманіць. Цяпер трэба пайсці ў галаву па розум, каб дзеўку амарочыць. Ай, прынадны бацьку сочак. Тварык, як сонейка ясная, шчочкі, як малінкі красныя, губкі, маў тыя каралі. А як засмяецца срэбным галасочкам, да вышчырыць зубкі, то, здаецца, бачыш два перлавыя шнурочкі. Ды і пасаг мае гаспадарскі, адна у бацькоў, а стары грошы асьмінай мерыць. У гумне поўна, у хаце дастатак і абора багата. Добра гутарка кажа: калі абора цячэ, гаспадыня бліны пячэ, а калі гумно цячэ, гаспадар з хаты ўцячэ. Так няхай жа дзень у дзень блінамі гасцей прымае. Праўда, век не схожы. Я ўжо шосты дзесятак дажываю. А яна 17-ы гадок. Ой-ой-ой-ой, будзе клопату нямала. Не раз пачашу патыліцу. Моладзь, як пчолы ў вуллі, будуць аблягаць маю хату. Прыяцеляў копамі лічыць буду. Так што ж рабіць? Ай, не я першы, не я і апошні. Дурных дзядоў нямала на свеце. Каб сарваць такую прыгожую і багатую кветачку, не шкада і ў балоце пакачацца. Хто на старасць парыскуе, той хоць часам бяду чуе, а пры маладзенькай жонцы, пры руплівай гаспадынцы быць філосафам, то значыць, ні бач, што не трэба бачыць. Узрастут над головой груши, думай, что долгие уши, гуляя жонка по ночи, ты мером спи, зажмур вочы, тады табе жыццё небом, усякім тваім патрэбам. Жонка рада дагадзіць, стане крэпка ця любіць, скажа: муж мой хоть старенькі, да разумны і міленькі, скажа: муж мой хоть старенькі, да разумны і міленькі. Так, у цяперашнім разумным веку хочаш спакойна жыць, будзь філосафам. Бачыш, не бачыш, чуеш, не чуеш. І... Ба-бабы. Ды вось і Марыся ідзе сюды. А якая ж прыгожая красачка. Гледзячы на яе, аж слінка па губах цячэ. А ну, куторга, падпусці ёй лёстачкі. Уваходзіць Марыся. Добры дзень, панна Мар'яна. Добры дзень, пане Куторга. А як панна Мар'яна прыгожа выглядае. Ой. Які свежы тварык, мол ружачка, толькі што з пучочка. З якой нецярпячкай я ждаў шчаслівага моменту, каб пацалаваць беленькую ручку панны. Панна Мар'яна, вы не чуеце, вы не ведаеце, як я вас крэпка люблю, як па вас ныю. Рвется мое сердце до красненькой розы, быццам бы пры колах от осина з лозы. По панне Мар'яне душа ўся сумуе, быццам бы зязюля жаласна ку-ку. Як не бачу панны, жыццё мне магіла, галоўцы цяжэнька уцякае сіла. Ой, высах я, высах, як лапаць у печы, горка ж мая доля, хто мяне улеча, дам табе гадзіннік, вялікі, як рэпа, няхай ён пры сэрцы крэпка тваём клепя, ды напамінае, як цяжка я ною, і ні ўдзень, ні ўночы не маю спакою. А ведаеце, ад чаго гэта, пане Куторга? А? Ад старасці. Да ты ўжо нямала пажыў. Пора аб дзяўчатах перастаць думаць, а маліць Бога, каб даў спасення. Стары, стары. Кажа, што я ладам стары, але ж відны, але яры. Буду крепко ця любіць, век табе верай служыць. Малады шчаста не шчэры, не шукай в ім добрай веры. Пры табе клянецца, а з другой сябе смяецца. Ды што мне з мужа старога, я хачу майго мілога, бо стары заміж гуляць, будзе кашляць і стагнаць. Грышка мой, хлапец матарны, малады, гнады і гарны, для ця ж душак яму рвецца, і сэрца іх моцна б'ецца. Але Грышка твой няшчэры, не шукай в ім добрай веры. Пры табе клянецца, а з другой сябе смяецца. Грышка мой, хлапец матарны, малады, відны і гарны, для ця ж душак яму рвецца, і сэрца іх моцна б'ецца. У варотах паявіліся станавы прыстаў Кручкоў і пісар Пісулькін. Яны спыніліся пад дрэвам і падслухоўваюць размову куторгі з Марысяй. Бач, сабака Грышка, ён клешчам упіўся табе ў сэрца. Але ўпіўся. Ды нічога з гэтага не будзе. Бацька твой дакляраваў мне твою руку за тое, што я буду сведкай проціў Цюхая Ліпскага. Найяснейшая карона прыехаў на прасоку па жалобе Цюхая на твайго бацьку за тое, што ён яго пабіў. І калі ты пойдзеш за мяне, дык я гатовы душою пакрывіць, ды паказаць на следстве, што бацька твой не біў Цюхая. А калі маё не ўлад, то я сваім назад. Заспрачайся толькі, дык я зараз буду сведкай проціў твайго бацькі. Уехаў твой родны ў нерад, і не ўзад, і не ўперад. Папаўся юрысту ў кіпці. Выссе ён яго як упыр непамысную дзяўчыну. Пане Пісулькін піша. А калі б яму і ўдалося перапрасіць найяснейшую карону, то не канец бядзе. Ведаеш, што кажуць людзі? Чорт бяду перабудзе, адна згіне, 10 будзе. Справа ў суд як пойдзе, дак так дапякуць юрысты, мов баравіку на вугольных. Адцураецца і сваіх. Дарма ты мяне палохаеш. А мы з Грышкам паклонімся найяснейшай кароне ў пояс. Дык ён пагодзіць нашых бацькоў. А вось табе за крывое паказанне дасць хорошую гонку. Што ты думаеш, я баюся асэсара? А не? Да я яму такой задам пары, што ён не здагадае, дзе ўюны зімуюць. Ай-яй-яй-яй. Я чалавек бывалы, маю розум і патраплю ладам яго вывесці ў поле, як зайчыка пад хартоў. Станавы падыходзіць к куторгу, ды б'е яго па плячы. Ай-яй-яй. Божачкі, найяснейшая карона. Пісулькін жа з камічнай ухваткаю падыходзіць да Марысі, якая сарамліва і баючыся кланяецца. Дык ты мяне думаеш вывесці ў поле? Хочаш навучыць, дзе ўюны зімуюць? Пачакай жа, галубчык, я ж цябе навучу, куды няправых сведкаў садзяць. Эй, дзесяцкі! Ваше благородное сиятельство, найяснейшая карона. Дык гэта ж я толькі сабе жартаваў. Жартаваў. Вот страшыў дурное дзяўчатка, каб яна прызволіла пайсці за мяне замуж. Бацькі благаслаўляюць, а яна казырыцца. Дык я вось так з дуры сказаў ёй. Дуру? Хочаш крыва прысягнуць? А знаеш, чым гэта пахне? Па указу цара Пятра Вялікага 1779 года, августа 10 і па статуту літоўскаму раздзела 3 параграфа 375 гэта уголовное преступление. Ай-яй-яй. Сібірам пахне. Сібір, Сібір, галубчык. Ай-яй-яй-яй. Эгей, дзесяцкі! Пасадзі гэтага маладца ў асобую святліцу і глядзі, каб ён не бачыўся ні з кім, а з гаспадаром не згаварыўся. Дзесяцкі хапае за каўнер куторгу, цягне яго ў пуню. Той, упаўшы на калені, цалуе боты у станавога прыстава. Найяснейшая карона, бойцеся Бога, не губіце беднага чалавека. Мала што язык малоў, добра прыказка кажа, млын меля, мука будзе, язык меля, бяда будзе. Выбачайце майму дуру. Якому дуру? Ты ж чалавек бывалы і нядаўна хваліўся сваім розумам. Да які тут у чорта розум, калі так неасцярожна трапіў у бяду бы швед пад Палтавай. Найяснейшая... Цягні! Да кіньце вы, адчапіцеся. Ну, пане Пісулькін, пакінь ваша заляцанне, а бярыся за дело. Тут, брат, нам хорошее жниво. Эй, дзесяцкі! Пастаў тут пасярэдзіне стол, ды накрый яго судовым сукном. Хорошая погода, можна і на дварэ папрацаваць. Садзіся, пане Пісулькін, ды прыбяры бумагі. Ну, Марыся, хадзі сюды пабліжа, ды кажы мне шчырую праўду. Ты ж бачыш, што ў мяне вусы не натапыраны. Дык я не сярдзіты. Кажы, любіш ты Грышку Ліпскага? Ну дык што? Ха, за што ж ты яго палюбіла? Спрабуе абняць Марысю, тая вырываецца. Ха, за што ж ты яго палюбіла? Сама не ведаю. Як? Вот так штось прыпаў к сэрцу. Да як жа яго не любіць, калі ён малады, прыгожы хлапец, а сэрца ў яго залатое. Ха, дык хочаш за яго замуж выйсці? Але хачу. Калі за яго не пайду, то ўжо век мне бедны гараваць і дзеўкай. Найяснейшая карона, злітуйцеся над намі, ды стварыце наша шчасце. Ха, чаго ж ты хочаш ад мяне? Найяснейшая карона. Скончце дело няшчаснае між нашымі бацькамі не па-судоваму, а па-хрысціянскаму абычаю. Пагадзіце іх сабою, няхай больш не індычацца. Ды прымусьце, каб яны нас з Грышкам пажанілі. Найяснейшая карона, Ты ж такі хоць чалавек судовы, чыноўны, ды пэўна верыш у Бога. Дык сотвары ты нам ласку, зладзь наша шчасце. А мы век будзем за цябе, тваіх дзетак і ўнучкаў Бога прасіць. Но-но, милая, будь спокойна. Я хоть человек, як кажаш, судовы, але ўсё зраблю па-хрысціянску. Ды яшчэ на тваім вяселлі паскачу. Эй, дзесяцкі! А ці сабралася шляхта з ваколіцы? Усе сабраліся. Хто з курыцаю, хто з кадобчыкам мёду, а хто з сушонай рыбай. Чакаюць, што ваша міласць ім прыкажа. Ага, добра. Няхай усё аддадуць фурману. Ды спакуйце там хорошенько ў возе. Ты пакліч сюды Ціхона Пратасавіцкага з кабетаю. Ага, а Цюхай Ліпскі з сынам ёсць? Цюхай, апрача мёду і рыбы, прыцяг 10 вянкоў сушоных баравікоў, а сын яго капу ражанкаў уюноў. Ага, добра, добра. Усё упакаваць асцярожна. Ды кліч усіх сюды. Дзесяцкі выходзіць. Кручкоў строіць сур'ёзную фізіяномію. Адзін вус ставіць угару, другі ўніз. З глыбіны сцэны выходзіць шляхта. Баіцца, кланяецца нізка і хаваецца адзін за другога. З хаты выходзіць Ціхон Пратасавіцкі з жонкаю. Жонка, а жонка, будзе бяда. Паглядзі, як у найяснейшай кароны. Вус адзін уніз, а другі ўгару задраўся. Ідзі ты наперад, ды пакланіся яму, хрен яму ў вочы. То ты мяне пасылаеш. Сам наварыў піва і папівай здароў. Я баюся. Ты кабета, хрен табе ў вочы, ён жа цябе не з'есць. Вазьмі вось гэтыя грошы. Тут іх пяць дзесяткаў. Пакланіся ў ногі, ды палажы на стол. Ён жа юрыста, не адчураецца грошай. Тады і дзела пойдзе як па сале. Ну што ж рабіць? Папытаю. Яна боязна падыходзіць, кладзе грошы на стол і нізка кланяецца станавому. Найяснейшая карона. Ціша! Станавы стукае па сталу тоўстай кнігай, закрываючы ёю пакладзеныя на стол грошы і, не гледзячы на шляхту, працягвае. Па указу Пінскага земскага суда от 23 мая сего года за номером 2312 прибыл я в околицу для расследования уголовного дела о побоях, нанесенных Тихоном Протасовицким Ивану Тюхаю Липскому. Липский, маеш сведкаў? Маю, найяснейшая карона. Пусть выступят вперед. Трое шляхцюкоў выходзяць наперад. Протасовицкий, за что ты яго біў? Дык ён жа назваў мяне мужиком, хрен яму ў вочы. А я. Маеш сведкаў? Маю. Куторгу. Яго не можна ставіць, ён пад судом. Сведкі Цюхая Ліпскага. Вы бачылі, як Пратасавіцкі біў Ліпскага? Бачылі, найяснейшая карона. Ага. А вы бачылі? Не бачылі, найяснейшая карона. Ну, дык добра. Следства кончана. Цяпер будзе суд. А наўперад по указу всемилостивейшей государыни Елисаветы Петровны 49 апреля 1893 и всемилостивейшей Екатерины Великой от 23 сентября 1903 года, а равномерно в смысле статута раздела 8 параграфа 193, коим назначается в пользу суда от тяжущихся гривны, обжалованный Протасовицкий, имея зараз же уплатить пошлин 20, прогонных 16 и на канцелярию 10 рублей. Тише! Жалуючыся Ліпскі у палавіне таго. Ціха. Сведкі, которые бачылі драку, а не баранілі, па 9 рублёў. А ўся прочая шляхта, што не бачыла дракі, за тое, што не бачыла, па 3 рублі. Плаціце. Глядзі ты, як ён на бяду нашу ўсе указы і законы, як рэпу грызе і не заікнецца, хрен яму ў вочы. А чаго тут дзівіцца? Відаць, чалавек судовы, дык ён на том і зубы згрыз. Бач, порода такая. Зборшчык палажыў на стол грошы. А ўсё? Да копеечки на яснейшая корона. Ладно, ідзі. Зараз будзе дэкрэт. О, Госпадзі, што гэта будзе, хрен яму ў вочы? А то й будзе, абдзярэ ўсіх, як ліпку, да й паедзе да хаты. Хрен табе ў вочы, каб прынамсі скура была цела, а то як дабярэцца да яе, будзе нячысты інтэрас. Слухайце з увагаю. Буду чытаць дэкрэт. Па указу Яго Императорского Величества во временном присутствии в комплекте, составленном из участкового заседателя и его письмоводителя, слушали дело, коего обстоятельства следующие. Иван Цюхай-Липский назваў Тихона Протасовицкого мужиком. Тише. Тот за такую обиду побил Липского. Біў? Тихо. На что сей последний представил свидетелей. Расследовал таковое дело временное присутствие сообразно указу всемилостивейшего государа Петра Великого в 1688 годе марта 69 дня последовавшего и применяясь к статуту литовскому раздела 5 параграфа 18 определило: А. Тихону Протасовицкому, как уголовному преступнику, назначается 25 лоз на голой земле, без дивана. Устать! И штрафа 25 рублей у пользу временного присутствия. Б. Ивану Тюхаю Липскому, как нанесшему личное оскорбление Протасовицкому, назначается 15 лоз на диване Ай-яй-яй-яй-яй-яй. и 15 рублей штрафа у пользу временного присутствия. В. Свидетелям, которые видели драку и не разняли дерущихся, по 10 лоз на диване и по 10 рублей штрафа у пользу временного присутствия. Не войкать. Д. Всей прочей шляхте, которая не видела драки, за то, что не видела, а тем самым не могла и разнять дерущихся, назначается по 5 лоз на диване и по 5 рублей штрафа в пользу того же присутствия. Тише! Напоследок, Г. Применяясь к указу Ея Величества Анны Иоанновны 1764 года, октября 45 числа, за негербовую бумагу, употребленную и имеющуюся употребиться по сему делу, Протасовицкий 5, Липский 3, свидетели по 2, а все прочие по 1 рублю уплотят. Кончено! Теперь сборщик нехай збирає гроши. Пасля ж прымемся за лазу. О, бацькі мае родныя, хрен яму ў вочы, 25 лоз, ды яшчэ і не на дыване, а на голай зямлі. Даў бы 100 рублёў, каб дывана падаслалі. Станавы углыбляецца ў чытанне папер. Протасовицкий подкрадывается к Писулькину и совая яму 25-рублевую бумажку. Дабрадзею, ратуй няшчаснага, ды павучы, як лазы збавіцца. Хорошо быть письмоводителем у разумного человека. Маляваныя госцікі самі ў кішэню лезуць. Не надо и рук вытягивать. Да. І не ведаю, што рабіць, пане Пратасавіцкі. Ён баіцца, каб, зрабіўшы вам палёгку, перад судом не адказваць. Дабрадзею. Але папрабуйце. Злажыце яму добры гасцінчык, а вось паквапіцца, пагаварыце з сабой і злажыце, а я тым часам папрабую угаманіць яго. Падыходзіць да становога і шэпча. Той злосна адказвае. Не магу, не магу, не магу. Знаешь, по всемилостивейшему указу нашего государа 1881 года, сентября 75 дня, какой великий отказ за поблажку сторонам у уголовном преступлении. Не только посаду могу стратить, но и личность подвергнется опасности. Жонка, а жонка, хрен табе ў вочы, прынясі скураны мяшок, што ляжыць у кубле з грэчкаю. Там ёсць 100 рублёў. Трэба выкупіць скуру. Ох, даражэй яна каштаваць будзе, хрен ей у вочы. Што нацерушыў бяды, а цяпер і расплачвайся. Куліна выходзіць. Гришка падыходзіць да бацькі. А ну, бацька, рассупонь свой мешок, да выні якіх рублёў 50. Можа, і твою пашануюць скуру. І вы разварушыцеся. Якія бачылі драку па 10, якія не бачылі па 5 рублёў. Злажыце ў кучу да паднесіце на яснейшай кароне. Так ён сжаліцца над вамі і дело кончыць. Вось як яны лідзю судовую умеюць. І воўк будзе сыт, і козы цэлы. Шляхта збірае грошы ў адзін мяшок і аддае Грышку, каб ён аддаў іх станавому. Ідзі ты, сынку, палажы на стол, ды прасі і малі, каб ён памілаваў нашу скуру, ды скасаваў свой строгі дэкрэт. Бачыце, бацька, як недобра, што вы водзіцеся з суседзямі. Добра, я асмелюся падысці. Толькі каб вы пагадзіліся з Ціхонам, да каб вы паслалі ад мяне сватоў к его дачцы Марысі. А, д'ябал яго бяры! Няхай толькі уладзіцца дело, а я ўжо не адкажуся. Ідзі, ідзі, прасі. На яснейшай кароны. Мы ад веку пінскай шляхты. І ты, шляхціц, не глуміш, не пэцкай у балоце шляхецкі братняй табе крыві. Скасуй строгі твой дэкрэт, на сорам ваколіцы пісаны. Паміры майго бацьку з Ціхонам, сатвары маёй Марысе шчасце. А мы усе, цэлаю ваколіцаю, век за цябе будем Бога прасіць і век табе дзякаваць. Не-не-не-не-не-не. И я вас прошу, ваше благородие, пусть напишут мировую и концы в воду. Хорошо, для вас это сделаю. Приму грех и ответ на себя. Тихон Протасовицкий и Чухай Липский, подойдите сюда ближей, обнимитесь и поцелуйтесь на сходу. Ну что ж, Тихон. Да, Тихон, на згоду, каб быў крупнік. Гатова, гатова найяснейшая карона. Схадзіце, жонка і Марыся, ды прынясіце, хрен вам у вочы. Куліна і Марыся ідуць у хату. Вы думаете, что мне мило поневерить кроў шляхетскую? Я ж сам шляхціц, вам родны. Але што ж рабіць? Служба не дружба. Законы, миленькие, законы. Годзячы вас, бяду на сябе бяру. Толькі пад такой кандыцыяй, каб Ціхон з Ліпскім навек з сабою памірыліся, ды каб я праз вас не трапіў у нерад, конечно, требую, каб тут жа пры мне дзетак сваіх заручылі, а там і павянчалі. Тут Куліна і Марыся прынеслі дзве міскі гарачага крупніку і разліваюць у кубкі. Ага. Ну что, Тихон? Аддасі за Грышку сваю Марысю. Гарачая, ой, гарачая, найяснейшая карона. Адкуль жа ты ведаеш? Дык я ж сама яе зладзіла. Што? Ды гарэлку, толькі што перагарела. Шафрану і розных прыпраў насоліла многа, а мёду дак цэлы кадобчык укінула. Ты толкуеш аб крупніку. Але. Хрен табе ў вочы. Чуеш, што найяснейшая карона кажа? А як жа, аб прыправе? Аб якой прыправе, хрен табе ў вочы? Аб Марысі. Ці аддасі яе за Грышку Ліпскага? А што ж будзе з куторгаю? Хрен яму ў вочы. Твой куторга толькі хваліцца умее. А як прыйшло да дзела, дык чуць у бяду з сабой разам і мяне не ўцяг. Але. Вот я тут зараз цэлую справу кончу. Бярыце кубкі. Бяры, бяры, не бойся. Чаго баішся? Так, Грышка, любіш ты Марысю? Хочаш з ёю да шлюбу? Ой, хачу. Вельмі хачу, найяснейшая карона. Бог мяне пакарай, калі я не дам ёй шчасця, адружыўшыся. Так, а ты, Марыся, любіш Грышку? Хочаш з ім век дзяліць шчасце і гора? Ну што, чаго маўчыш? А ўжо ж, калі маўчу. Дык хачу. Ладно, любіш Грышку? Але. Крэпка яго любіш? Найяснейшая карона, трудно мне без Грышки жить, ніякая перапона не ў сілах нас разлучыць. Маё сэрца яго менне, мая любоў яго сіла. Без яго мне свет мучэнне, без яго мне свет магіла. Няхай бацькі лаюць, мучаць, ні з кім другім не зручуся. Калі з ім мяне разлучыць, я ў Прыпяці утаплюся. Ну, калі так крэпка яго мілуеш, дык ужо няма чаго раздумваць. Панове бацькі, трэба іх заручыць. А то новае уголовное дело зваліцца на вашы галовы. Ціша! Пане Ліпскі, ці прымаеш мяне за свата для свайго сына? Ды ўжо ж, найяснейшая карона. Задумалі дзела, то і канчайце яго з Богам. Я буду рад благаславіць. Ага. Дайце сюды ручнік. Станавому падаюць ручнік, і ён закідае яго сабе за плячо. Ага. Ну, вось я і сват. Ага. Што, панове пратасавіцкія, аддасце вашу дачку за Грышку? Такога свата трудна не ўважыць. То-то. Хадзі, жонка. Хадзі, пане Ліпскі, хрен табе ў вочы. Паблагаславім дзяцей, а там потым адгуляем вяселле. На пасаг дам два гарцы грошай і шляхецкую худобу. А па смерці ж нашай самі ўсё забяруць. Але ж і на выправу не пашкадуем. Яна ж у нас ядыначка, што маем, усё яе будзе, каб толькі Бог даў ім шчасную долю. Вот так, добра. Абніміцеся і пацалуйцеся. Віват маладым! Віват, віват маладым! Ага, добра. Цяпер, панове бацькі, падпішыце міравую і злажыце міравых пошлін па 3 капейкі. Не быў бы судовы чалавек. Пабраў рублі, ды яшчэ па капейкі сягае. У іх ужо такая натура. Без капейкі чвэрцю, як без солі ў страве, ніяк не абойдуцца. Капейкі і чвэрці да скарбу, а рублі сабе. Дзесяткі! Прывядзі сюды куторгу. Ну што ж, налівайце зноў кубкі, ды вып'ем за здароўе маладой пары. Уваходзіць куторга. Ён чуе тост за маладых і прымае гэта на свой кошт. Дзякуй, дзякуй, панове грамада. Буду старацца шчаслівіць Марысю. Маўчы, стары хрен, не аб табе тут ідзе дзела. Бяры кубак, ды выпі за здароўе маладых Грышкі Ліпскага з Марысяю. І падзякуй Богу, што так лёгка вырабіўся ад суда. Дык гэта не я малады. Не за маё пілі здароўя. Пакінь, стары хрыч, думаць аб жаніцьбе, а заматай сабе на вус, каб крэпка дзяржаць язык за зубамі. Ой, найяснейшая карона. Буду сабе часта браць на розум філасофскую прыпаведзь. На тое ў людзей язык, каб умець маўчаць. Вот то-то! Десятский! Коні гатовы? Запрагаюць, найяснейшая карона. Ага. Ну што ж, панове шляхта, браты, я вам родны, я вам брат. Дык на прашчанне вып'ем яшчэ па кубку крупніку, заспяваем нашу родную песню, ды паскачам на заручынах. Пане Куторга, у цябе яшчэ не вельмі курыцца чупрына. А не. Ты вядзі пункты, а мы пракруцімся прыпяваючы. Эх, чу, чумадра, весела. Эх, чу, чумадра, весела. Нашы пінскі акаліцы, жыццё хоць цару царыцы, усяго досыць, азірніся, еш ты хоць распіражыся. Эх, чу, чумадра, весела. Эх, чу, чумадра, весела. Ёсць гарэлка, луста хлеба, у юны сушона рыба, чаго ж болей людзям трэба, пінчуку тут даў Бог неба. Эх, чу, чумадра, весела. Эх, чу, чумадра, весела. Дзяўчата нашыя клані, харашэйшы ясных пані, зірня, якая вас паня, сэрца з-пад рабра дастане. Эх, чу, чумадра, весела. Эх, чу, чумадра, весела. Ап'янелая шляхта хістаецца без парадку. Кручкоў адводзіць у бок Альпенскага і кажа яму. Ведаеш, што на цябе казаў Статкевіч? А што? Ён казаў, што ты не шляхціц. Што? Ён мяне так зневажае? Ага. Вось я ж яму пакажу маё шляхецтва. Не-не-не, не пры мне. Як паеду, тады з ім расправішся. Станавы падыходзіць да Статкевіча. Знаеш, цябе Альпенскі аблаяў мужиком. Ён смеў назваць мяне мужиком? Ага. Да мне сам Юрий Кобылинский подписал грамоту. Так я же на скуры яго выпишу свое шляхетство. Падбягае да Альпенска, яны пачынаюць біцца. У бойку увязваецца ўся шляхта. У часе бойкі ўсе памалу разбегаюцца. Ліпскі падбягае да станавога. Найяснейшая карона. Чаго? Шляхта напілася і завязалася біцца. Ну дык што? Бойцеся Бога, раздыміце, а то і з вас штраф будзе належыць. Ай, не ко мне, не ко мне. Няхай у суд падаюць, тады прыеду на следства. Следства. Бывайце здаровы! Виват, Бывайце здаровы! А что, уже разошлись? А там чутная бойка. Добра прыпавесць кажа. Пінска шляхта, як нап'ецца, то напэўна падзярэцца. Ды вы ўжо найяснейшая публіка спаць хочаце. А што, неправда? Дык найяснейшая публіка, прашу цябе, не дзівіся, беда гэта невяліка, што мы крыху напіліся, беда гэта невяліка, што мы крыху напіліся. Нехай шчасная развязка пінскай шляхце ад вас будзе, дайце брава, калі ласка, ды дадому, добры людзі, дайце брава, калі ласка, ды дадому, добры людзі. Шаноўныя слухачы, прагучаў радыёспектакль «Пінская шляхта» паводле п'есы Вінцэнта Дуніна-Марцынкевіча. Выканаўцы артысты Пінскага драматычнага тэатра, год запісу 1952.